Працягваем выпуск. Заўтра ў Беларусі пройдуць чарговыя суботнія лініі мясцовых органаў улады. У Гомельскім аблвыканкаме на званкі адкажа старшыня абласнога савета депутатаў Кацярына Зінкевіч. Нумар телефона 33 12 37. У гарвыканкаме на сувязі будзе першы намеснік старшыні Александр Сівакоў. Нумар 33 09 59. Прамыя лініі будуць працаваць з 9 до 12 гадзін.